У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ольга Шмаргун. Прывітанне. У Віцебскай вобласці стартаваў праверачны збор тэрытарыяльных войскаў з прызывам ваенна-абавязаных і пастаўкай транспартных сродкаў. Даступнасць і якасць дыягностыкі і лячэння. Сучасныя высокатэхналагічныя кабінеты КТ і МРТ адкрылі ў медыцынскіх установах Віцебска. Наватарства моладзі на карысць людзям і прыродзе. У Віцебску ўзнагародзілі пераможцаў абласнога этапу конкурсу «Энергамарафон». У Віцебскай вобласці стартаваў праверачны збор тэрытарыяльных войскаў з прызывам ваенна-абавязаных і пастаўкай транспартных сродкаў. Больш як на месяц асноўнай лакацыяй для навучальных заняткаў стане Пастаўскі раён. Адпаведную дырэктыву на фарміраванне тэрытарыяльных войскаў кіраўнік вобласці Александр Суботін атрымаў ад начальніка генеральнага штаба ўзброеных сіл Беларусі. Асноўная задача – ступеньчатае фарміраванне тэрытарыяльных войскаў, падрыхтоўка органаў агнявой падтрымкі ў тэрытарыяльных падраздзяленнях, аснашчаных сучасным узбраеннем, і адпрацоўка задач у новых умацаваных раёнах. В нашей стране создана и активно развивается система территориальной обороны. Этому вопросу глава государства, руководители местной вертикали власти уделяют очень серьезное значение. Сегодня здесь, на территории Витебской области, мы начинаем внезапную проверку системы территориальной обороны, в ходе которой планируем обкатать ряд новых прорывных моментов. Руководителю области вручена соответствующая директива, ему уяснена задача. Задача в принципе несложная, но требует активного внимания и четкого руководства теми вопросами, которые лежат в основе формирования территориальных войск. Уверен, что Витебская область, обладая соответствующим потенциалом и достаточным опытом, с этой задачей справится успешно. Заняткі з ваенна-абавязанымі будуць праводзіць як на вайсковых палігонах, так і на участках мясцовасці Пастаўскага раёна. Дарэчы, тэрытарыяльная абарона – гэта важкі рэзерв узброеных сіл краіны, які выконвае пэўны спектр задач. У Віцебску можа з'явіцца рэгіянальны офіс для дапамогі бежанцам. Ён будзе працаваць па прынцыпе аднаго акна і займацца пытаннямі працаўладкавання, медыцынскай дапамогі, адукацыі, сацыяльнай абароны і ўсебаковага садзейнічання вымушаным мігрантам. Гэта стала вядома падчас сустрэчы прадстаўніка ўпраўлення Вярхоўнага камісара ААН па справах бежанцаў у Рэспубліцы Беларусь з рэгіянальнымі партнёрамі. Дапамога інтэгравання і адаптацыі бежанцаў у новае грамадства, а таксама умацаванне міжнароднага супрацоўніцтва ў галіне абароны правоў чалавека – адны з ключавых тэм сустрэчы. Эрол Ардуч падкрэсліў, што аб'яднанне намаганняў міжнародных арганізацый і дзяржаўных структур дасць магчымасць больш эфектыўна вырашаць праблемы, з якімі сутыкаюцца людзі, вымушаныя пакінуць свае дамы. Мэта нашага візіту сустрэцца з нашымі рэгіянальнымі партнёрамі, таму што для нас важна працаваць з нашымі рэгіянальнымі дзяржаўнымі партнёрамі. І ў прыярытэце для нас абмеркаванне пытанняў інтэграцыі людзей, якія знаходзяцца пад нашым мандатам, каб дапамагчы ім лепей адаптавацца ў беларускае грамадства. Это очень важный вопрос. Совместная работа с представительством ООН в Беларуси по вопросам беженцев. Почему? Потому что, конечно, случаи бывают абсолютно индивидуальные и разные. У нас система налажена, система выстроена. Она межведомственная, здесь подключена и наша социальная защита, и образование, и служба миграции, Красный Крест. Для прадстаўніка ўпраўлення Вярхоўнага камісара ААН па справах бежанцаў візіт у паўночны рэгіён стаў першым. У планах больш цеснае супрацоўніцтва з абласнымі цэнтрамі і ўдасканаленне падыходаў інтэграцыі бежанцаў.
Ад навядзення парадку ў медустановах да выканання складаных аперацый, у тым ліку па трансплантацыі органаў. Галоўнае ўпраўленне па ахове здароўя Віцебскага аблвыканкама падвяло вынікі работы за мінулы год і вызначыла прыярытэты на бягучы. Умацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы, скарачэнне тэрмінаў чакання высокатэхналагічных аперацый і дыягнастычных даследаванняў, пытанне забяспечанасці кадрамі. Летась у арганізацыі аховы здароўя в обласці на першыя працоўныя месцы прыбылі больш за 150 ўрачоў і больш за 400 спецыялістаў сярэдняга звяна. Усяго ў сістэме аховы здароўя паўночнага рэгіёна працуюць больш за 33 тысячы чалавек. Лепшых на калегіі адзначылі граматамі і падзякамі. Вызначылі станоўчыя моманты ў рабоце галіны і кропкі росту. Регион сработал лучше, чем в прошлом году. Улучшены целый ряд показателей. Есть над чем работать. Допустим, по смертности от нарушения мозгового кровообращения снизилось на несколько процентов. Но еще надо чуть-чуть дожать, чтобы выйти на республиканский уровень. А так по многим показателям область, конечно, показала хороший прирост. Усилие наше шло это на сельское здравоохранение, это сделать более доступное, сделать ту базовую помощь, которую могут на уровне центральных районных больниц получать наши граждане. И, конечно же, это часовая доступность, которую можно в виде диагностических исследований и более высокотехнологичных вмешательств получать как в областных учреждениях, так и в межрайонных центрах, так и на уровне республики. У 2024 годзе праведзены бягучыя і капітальныя рамонты практычна ў кожнай абласной установе аховы здароўя, у гарадскіх і цэнтральных раённых бальніцах. Працягваецца рэканструкцыя з узвядзеннем аперацыйна-хірургічнага корпуса Віцебскай абласной клінічнай бальніцы. Сёлета плануецца увесці ў строй пасля рэканструкцыі Віцебскую абласную клінічную інфекцыйную бальніцу. Пачалося будаўніцтва новай паліклінікі ў мікрараёне Аэрапорт горада Полацка, новага корпуса Пастаўскай ЦРБ. Даступнасць і якасць дыягностыкі і лячэння. Сучасныя высокатэхналагічныя кабінеты КТ і МРТ адкрылі ў медыцынскіх установах Віцебска. У абласным кардыялагічным цэнтры усталявалі рэнтгенаўскі камп'ютарны тамограф айчыннай вытворчасці. Яго перавагі высокая хуткасць сканавання і кантрасная адчувальнасць дэтэктараў. Гэта дазваляе істотна знізіць дозу рэнтген-кантрасту і напалову паменшыць патэнцыйную рызыку ад яго прымянення. Апарату таксама доступны протокол сканавання ангіяграфіі ўсяго цела. Штогод у Віцебскім кардыяцэнтры атрымліваюць лячэбна-дыягнастычную дапамогу больш за 35 тысяч пациентов. Наличие такого супероборудования, компьютерного томографа с кардиопакетом позволит расширить диагностические возможности специалистов кардиологического центра с целью улучшения качества высокотехнологичной специализированной медицинской помощи пациентам с болезнью системы кровообращения, заболеваниями сердца. Мы сможем на ранних этапах выявлять ишемическую болезнь сердца, тромбоэмболию легочной артерии, верификация определения наличия тромбов в полостях сердца или сосудах, определение состояния сосудов сердца и периферических сосудов. Будут проводиться все исследования не только сердечно-сосудистой, но и остальной системы. Это брюшная полость, грудная клетка, костно-суставная система. Я думаю, что наш этот аппарат он будет обслуживать не только нашу больницу, но мы будем работать и на жителей нашего города. И я думаю, что даже жители нашей Витебской области. На службе у медикаў штучны інтэлект. У Віцебскім абласным клінічным анкалагічным дыспансеры урачыста адкрылі кабінет магнітна-рэзананснай тамаграфіі. Кітайскі тамограф набылі па праграме Міністэрства аховы здароўя. Прадугледжаны 4 працоўныя месцы для ўрачоў. Пасля адпаведнай падрыхтоўкі спецыялісты пачнуць прымаць пацыентаў. Увеличит пропускную способность аппарата, потому что тут есть 4 рабочих места для врача. Изображение с искусственным интеллектом, хорошая визуализация, 6 катушек с инжектором для контрастирования. То есть вот эти все функции, конечно же, позволят нам более качественно оказывать помощь, ну, точнее делать диагностику на МРТ. Вот. Ну и, наверное, самое главное в этой всей истории – это то, что это улучшит вообще доступность, наличие второго аппарата у нас МРТ, улучшит доступность МРТ-исследований, в первую очередь онкологичным пациентам, но и вообще всему населению Витебской области. Для исследования брюшной полости, головного мозга, малого таза, суставы, позвоночник будем хорошо смотреть. Я думаю, визуализация у высокопольных аппаратов довольно хорошая. Поэтому картинка, я думаю, для нас будет обеспечена
высококачественная для нашей диагностики, для улучшения нашей диагностики. Толькі летась паліклінічнае аддзяленне Віцебскага абласнога клінічнага анкалагічнага дыспансэра наведалі больш за 150 000 чалавек. Лячэнне прайшлі звыш 14 000 пацыентаў. Новаторство моладзі на карысць людзям і прыродзе. У Віцебску ўзнагародзілі пераможцаў абласнога этапу конкурсу «Энергамарафон». Школьнікі-выхаванцы дзіцячых садкоў і станоў дадатковай адукацыі, а таксама навучэнцы каледжаў і ліцэяў сёлета прадставілі каля 600 работ. Макеты, мадэлі энергазберагальных прылад, экспанаты, якія адлюстроўваюць прымяненне энергаэфектыўных тэхналогій, а таксама малюнкі, плакаты і цэлыя праекты, звязаныя з выкарыстаннем альтэрнатыўных крыніц энергіі для спажывецкіх патрэб. Эксперты выбралі лепшыя работы ў 8 намінацыях. Пры гэтым улічвалі ўзровень інфарматыўнасці, тэхналагічнасці, актуальнасць абранай праблемы і практычную накіраванасць. Наш проект – это обычная ходилка. Игроки разделяются на команды и по очереди кидают кубик. Цель игры – собрать вот такое вот поле, в котором состоит умный дом, умный завод, умная электростанция и умный автомобиль. Наш проект представляет собой микрогидроэлектростанцию. Новаторство нашей работы заключается в использовании малых гидроресурсов для генерации электроэнергии. То есть это маленькие ручейки, речки, то есть любые установки, где есть поток воды. Мы развиваем у подрастающего поколения бережное отношение к энергетическим ресурсам. И как результат Витебская область имеет наибольшее количество побед в республике. То есть там мы где-то на голову выше в первых, вторых, третьих призовых номинациях. Пераможцы і прызёры абласнога этапу рэспубліканскага конкурсу «Энергамарафон» атрымалі дыпломы і грашовыя прэміі. Свае лепшыя работы і праекты яны прадставяць на рэспубліканскім этапе, які адбудзецца ў Магілёве 27-28 сакавіка. Працягваем выпуск. Без панікі. У Віцебскай вобласці правядуць тэхнічную праверку сістэмы цэнтралізаванага апавяшчэння. Гэта адбудзецца 13 сакавіка з 11 да 18 гадзін. Такія праверкі праходзяць для падтрымання ў пастаяннай гатоўнасці і своечасовага папярэджання насельніцтва пра пагрозу ўзнікнення або пра ўзнікненне розных надзвычайных сітуацый, а таксама для інфармавання пра парадак дзеянняў. В период проверки системы будут передаваться сообщения по УКВ и ФМ радиоприемникам и системам громкоговорящей связи торговых центров, железнодорожных вокзалов, автовокзалов, также по телефонам стационарной и сотовых сетей связи, а также будет проводиться СМС-рассылка. Ратаўнікі заклікаюць грамадзян падчас праверкі сістэмы цэнтралізаванага апавяшчэння захоўваць спакой і грамадскі парадак. Каб не дапусціць трагедыі, на тэрыторыі Віцебскай вобласці праходзіць асноўны этап рэспубліканскай прафілактычнай акцыі «Дом без гвалту». Яна накіравана на папярэджванне злачынстваў у сферы дамашняга насілля. На прафілактычным уліку у праваахоўнікаў паўночнага рэгіёна знаходзяцца больш за 3500 сямейных агрэсараў. Гэта людзі, якія неаднаразова падымалі руку на сваіх блізкіх. Часцей за ўсё яны нідзе не працуюць і злоўжываюць алкаголем. На працягу тыдня спецыяльна створаныя міжведамасныя рабочыя групы наведаюць дамашніх тыранаў па месцы жыхарства, выступяць ва ўстановах адукацыі і ў працоўных калектывах. Совместно со специалистами Министерства по чрезвычайным ситуациям, труда и социальной защиты, здравоохранения и образования запланировано проведение профилактических мероприятий с участием максимального количества граждан, состоящих на различных видах учета в органах внутренних дел. В акции нынешнего года акцент сделан на максимальном принятии всеми заинтересованными субъектами профилактики мер административно-правового воздействия к трудоспособным неработающим гражданам, совершившим домашнее насилие. У дачыненні сямейных агрэсараў прымяняюць розныя меры ўздзеяння. Напрыклад, ахоўнае прадпісанне, якое абавязвае хатняга тырана пакінуць месца жыхарства і забараняе любыя кантакты з ахвярай. Прафілактычная акцыя «Дом без гвалту» працягнецца ў Віцебскай вобласці да 16 сакавіка.
Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. 8 каманд сілавых ведомстваў сабраў у Віцебску чэмпіянат абласной арганізацыйнай структуры БФСТ «Дынамо» па міні-футболе. Спаборніцтвы ладзяцца ў рамках спартакіяды «Спартыўнае братэрства-2025». Яна ўключае 9 відаў спорту. Сярод іх валейбол, лёгкаатлетычны крос, практычная стральба. І самы відовішчны від праграмы – футбольны турнір. Стаць яго пераможцай – асаблівы гонар для кожнай з каманд удзельніц. Таму барацьба на пляцоўцы заўсёды бескампрамісная. Ніхто не збіраецца уступаць. Девиз «Динамо» – это сила движения и единства. И если мы едины, мы непобедимы однозначно. Мы хотим развивать и выносливость, мы хотим, и чтобы наши сотрудники были всесторонне развиты. Поэтому для этого, наверное, и проводятся вот эти чемпионаты. Форму команда набрала неплохую, так как половину состава участвовала недавно на турнире на призы начальника управления. Поэтому шанс хороший, мяч круглый, пусть победит сильнейший. Наша команда принимает участие активно в городских чемпионатах, республиканских, поэтому состав у нас и костяк в принципе готов. Но опять же, команды в принципе все одного уровня, слабых и сильных тут нет. Поэтому, как говорят, тут победит сильнейший. А мы же в свою очередь будем готовы ко всему. На папярэднім этапе каманды падзелены на 2 падгрупы. Сапернікі згуляюць па кругавой сістэме і вылучаць па 2 мацнейшыя калектывы, якія і разыграюць медалі спаборніцтваў. Прызёры і пераможцы міні-футбольнага чэмпіянату сярод прадстаўнікоў сілавых ведомстваў стануць вядомыя ў чацвер 13 сакавіка. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін. Актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым пакуль усё, яшчэ больш навін у нашых наступных выпусках. Да сустрэчы! По информации Витебска-Облгидромета, у ближайшие сутки по области воблачно с прояснениями, переважно без опадков, ночью и раницей месяцами туман. Ветер переменных напрамков 2,7 метров за секунду. Температура поветра ночью +1, +6, у особных районах 0, -2. Днем +8, +13, месяцами до +15. У Витебску воблачно с прояснениями без истотных опадков, ночью и раницей слабый туман. Ветер переменных напрамков 2,7 метров за секунду. Температура поветра ночью +3, +5, днем +12, +14.